40 імгненняў. Ранак, 4 гадзіны, усё зусім без паведамленняў. Адразу ж замёрлі хвіліны. Нам засталося 40 імгненняў. Новы парадак. Краіна ў палоне. Ужо Беларусь узялі. Злілося ўсё машыны, варожыя коні, а мы не стрымалі. Школы. Паўсюль нацызму ідэі, бо ўлада цяпер другая. Група яўрэяў ішла па алеі, ды во, наляцела воўчая зграя. Народ адразу ж не пацярпеў, чужынца налёт суровы. Заўсёды ж герояў меў, нягледзячы на ўмовы. 44-й. Во! Вызваленне! Пагналі немца ажно да Берліна. Нам засталося адно імгненне да дня перамогі, да радасці гімна. Сучаснасць. Да помнікаў носім кветкі, бо гэта наш абавязак. Каб ведалі нашы дзеткі не толькі шэраг мультфільмаў ды казак.